Школьная дэлегацыя прыйшла да Когана травеньскім вечарам. Яму доўга ціснулі руку, дзякавалі за тую перамогу. «Разумееце, — сказала яму настаўніца, — мы хочам, каб вы з дзецьмі сустрэліся, каб ім было пра што падумаць. Яны не па гадах дарослыя, падыход трэба мець. Вы ім што-небудзь душэўнае распавядзіце, жыццёвае. Пра разведчыкаў, можа быць, альбо як языка бралі». «Языка? Языка я толькі ў гастраноме браў», — ялавічнага пасміхнуўся Коган. «А на вайне шафёрам быў на зісцы, 1,5 тонка такая. Снарады вазіў на перадавую, 3 разы ў медсанбаце ляжаў, на міне падарваўся. Выдатна, вось вы пра гэта і раскажыце дзецям. Якую-небудзь нефармальную гісторыю, не так, як у падручніках, каб ім сэрцы зашчымелі», — папрасіла настаўніца. Коган да дзяцей прыйшоў у чацвер. Іх сагналі ў актавую залу з розных класаў. «Дзеці, — сказала дырэктарка, — Якаў Саламонович Коган, герой вайны з нямецка-фашысцкімі захопнікамі. Паслухайце ягоны цікавы аповед пра тыя гарачыя дні, апаленыя вайной. А хто не будзе слухаць, таго мы бязлітасна будзем выкрэсліваць са спісу на бясплатную паездку ў аквапарк». «Мне сказалі дзеці, што вы ўжо зусім дарослыя. Таму я хачу распавесці вам дарослую гісторыю». Коган расшпіліў верхні гузік на кашулі і паглядзеў праз вакно кудысьці ўдалячынь. «Мы на вайне маладымі былі. У 20 год чалавек ужо мусі мець нявесту, але адкуль ёй узяцца, калі ты з 18 гадоў на фронце? А нявест на фронте няшмат. У 44-м мы ў Польшчу ўвайшлі, у горад Гданьска. Мы ўжо пах перамогі адчулі. Пра дом марылі, пра каханне. Мне сказалі шчыра распавядаць, таму я раскажу вам вось гэтую гісторыю. А было гэта вось як. Вяртаецца неяк увечар Генка і крычыць: «Хлопцы! Хлопцы, я разнюхаў, там пральня за рогам, дзяўчаты і ўсё такое. Адзежу памыць можна, самому памыцца, суп гарачы, патэфон». Дырэктарка насцярожылася, адчуваючы падвох. Гістарычка напружылася. «А нам па кішэнях вецер вандраваў», — працягнуў Коган. «Толькі махорка качалася, да і той, як кату пад'есці. Так мы вакол таго дома кружылі». «А як вы, таварыш Коган, в разведку хадзілі? Ці баявога таварыша з-пад агню выносілі? Вы пра гэта лепш раскажыце, дзецям вельмі цікава», — гучна сказала гістарычка. Дырэктарка ўхвальна заківала. «Не, — загаманілі дзеці, — не, вы пра той дом лепш раскажыце яшчэ». Коган разгублена зірнуў на дырэктарку. «Ну што ж, дзеці, — бадзёра сказала дырэктарка, — дазвольце ад вашага імя і ад сябе асабіста падзякаваць герою вайны Саламону Яковлевичу Когану за цікавы аповед і падарыць зробленую вашымі рукамі на уроку працы дакладную копію вечнага агню ў маштабе 1 до 120 і аддала Когану загорнуты ў цэлафан вечны агонь». Да хаты Коган ішоў панура. На скрыжаванні спыніўся, паправіў цэлафан, у які быў загорнуты вечны агонь, і перайшоў дарогу. Потым трохі пастаяў побач з газетным шапікам, супакоіў дыханне і вырашыў пайсці ў парк. Было цёпла, ветрык церабіў сівыя валасы, свяціла сонейка. Стары Коган сеў на лаўку, паклаў побач вечны агонь і заплюшчыў вочы. Ён ехаў на сваёй зісцы па Гданьску, вёз на кухню капусту, мех морквы, скрыню макаронаў. Вуліца была незнаёмая, крывая,
Лабавое шкло зашмальцаванае, таму Коган часта высоўваўся ў бакавое акно, рэзка тармазіў, падскокваў на калдобінах. А па вуліцы наперадзе ішла дзяўчына, танюткая, у белай сацінавай сукенцы з сінімі кветкамі. Ён націснуў на газ, праляцеў міма і затармазіў. Твар дзяўчыны быў вельмі прыгожы, і яму моцна забілася сэрца. Не тое, каб ён за кожнай спадніцай бегаў, вайна ўсё ж такі, якія там спадніцы, проста яна яму вельмі спадабалася. Прычым настолькі, што Яша Коган адразу і не заўважыў, што яна цягне вядро з чорным буйным вуглём. А калі сцяміў, што ёй цяжка, усміхнуўся на весь твар. «Пані цяжка? Я дапамагу». «Дзякуе пану, я жыву тутай, в тым доме». І пашыбавала да цяжкой чыгуннай брамы. Ля брамы спынілася, зірнула яшчэ раз на Яшу, потым вядро з рукі ў руку пераклала і пайшла. Яшка яшчэ пастаяў хвіліну, уздыхнуў і паехаў далей. Потым знарок праз гэты дом праязджаў як мага часцей. Ён наогул па горадзе шмат матаўся на сваёй зісцы. Старшына іхні дурнаваты быў. У ягонай роце ўсе круцёлкай круціліся. А калі хвіліна спакойная Когану выпадала, ён галаву на баранку і адразу засынаў, як забіты. Яму нават хата родная зараз рэдка снілася, часцей гэтая дзяўчына. У сне ён яе чамусьці Касей называў і нават размаўляў з ёй у сне. А тут вяртаецца ў сталовую Генка і гарлае: «Хлопцы, тут на суседняй вуліцы цікавы дом маецца. А якія там паненкі? Я туды ў разведку хадзіў, дык яны там нават тушонкай бяруць. А ў Яшкі ў сухім пайку яшчэ цэлыя 2 бляшанкі». Такім чынам яны ў зіску скочылі і паехалі. А Генка Яшку гарлаў праз усю дарогу: «Налева, налева матай, а цяпер направа. Ну куды ты? Направа, кажу, доўбня!» Яны хутка ляцелі, так ім з тушонкай хацелася хутчэй развітацца. «Стой, доўбня!» Праскочылі. «Ну вунь ён той дом з чыгуннай брамай». «Ты што, здурнеў?» Яшка разгубіўся. «Не можа быць». «Ты чаго? Не бойся, там паненкі не кусаюцца. Праверана, мінаў няма». Генка зарагатаў на ўсю вуліцу. «Трапло ты зразумеў?» – сказаў Яшка. «Я трапло? А ну вылазь з машыны, дзе тут нашая тушоначка?» Генка чыгунную браму нагой адчыніў. Маўляў, мы тут свае людзі, ведай нашых. Потым яны па вітай лесвіцы ўгару лезлі, потым Генка кулаком у дзверы стукаў. Да іх выйшаў чалавек. Невысокі, але тоўсты, з прыкрым пахам адэкалону. Апрануты ён быў багата, у белую ядвабную кашулю, чорную камізэльку і такія самыя нагавіцы, а туфлі, хоць і пашарпаныя былі злёгку, але затое лакаваныя. Выглядаў бадзёренька. А чаго не выглядаць? Месца добрае, не праца, а задавальненне. «Чэго панове хочуць?» – спытаў ён, расплываючыся ва ўсмешцы. «Паны хочуць!» – Генка слова падбіраў. «Паны проста хочуць!» – выдаў Генка і падміргнуў. «То прошы, панове, колькі хочаце?» «Ну, наколькі хочам, настолькі грошай не маем», – засмяяўся Генка і Когана локцем у бок штурхануў. «Добре, а наколькі панове маюць?» «Маем 2 бляшанкі». «Тушонка ялавічная», – сказаў Генка. Важка сказаў, каб паказаць, што 2 бляшанкі – гэта ого-го. «Не», – мякка сказаў тоўсты, «за 2 панове могуць тільки стаць збоку і мажыць». «А на павер нельга?» – запытаўся Генка. «Нам праз дзень паёк даюць. Скажы, Яшка». Коган заківаў, але неяк млява. Настрой быў дрэнь. Ён, калі знаёмы дом убачыў, наогул не хацеў сюды ехаць. А цяпер усё спадзяваўся, што ягоная Кася у іншы пад'езд увайшла. Толькі не было ў гэтым доме іншых пад'ездаў. «Вось праз дзень, панове, і прыходзьце», – мякка сказаў тоўсты і пайшоў быў. «А вам кола не трэба?» – раптам спытаўся Генка. «Якое коло?» «Ну, для грузавіка добрае кола, новае амаль, не лысае». «Чы пан кола мае?»
Не меў бы, дык не прапаноўваў. Генка пазяхнуў і спіну сабе пачасаў. Коло то добрze, прагадзіўся тоўсты. Коло то як 8 бляшанок. Яны па кола праз 4 прыступкі уніз паляцелі. У Яшкі нават злосць нейкая з'явілася. А на каго і на што ён і не ведаў. Ды як ён пагадзіўся, зразумець не мог. «Эй, ты адразу 2 бяры», – казаў Генка. «Ты што, ачумеў? Я ўсяго одну запаску маю. Ды мы потым назад змяняем на тушонку». Хвілін праз 10 яны зноў стаялі перад тоўстым. Той агледзеў з усіх бакоў кола, пазногцем гуму доўга калупаў і нарэшце ухвальна кіўнуў і Генку з Яшкам усярэдзіну пусціў. Яшка, як увайшоў, вочы адразу долу, баяўся сваю мрою там убачыць. А яна сядзела на высокай канапе у той самай белай з валошкамі сукенцы ды глядзела на Яшку. Файная мроя ў такім доме. Толькі калі яна Яшкавай мрояй зрабілася, ён яшчэ не ведаў, што тут яе сустрэне. Там на вуліцы ён баяўся да яе падысці, а тут, хіба тут штосьці змянілася? Не, тут шмат што змянілася. Тут яна будзе кахаць яго, калі ён захоча. Кахаць, пакуль не зазвініць званочак. Ці памятала яна яго? Яшчэ. Ці мала хто па вуліцы швэндаецца, вёдры паднесці прапануе. Яшка маўчаў. Яна таксама маўчала. Дурная была сітуацыя. Потым яна села на ложак, і Яшка сеў на ложак. Потым Яшка спытаў, а ці любіць яна глядзець на зоркі. А яна сказала, што марыла балерынай зрабіцца. А тут вайна. А потым яму так яе шкада зрабілася. Ён яе па валасах пагладзіў, па-дамашняму, як мама яго гладзіла. А яна раптам расплакалася, а тут званочак празвінеў. Час неяк хутка праляцеў. Па-дурному атрымалася, зусім па-дурному. Распавесці каму, дык за дурня палічыць. Але Яшка нікому і не казаў. Ніколі. А ў школе раптам вырашыў, хацеў расказаць, што вайна, яна усялякая. Калі сонца схавалася за дамамі, у парку зрабілася прахалодна і вельмі волка. А волкасці стары Коган вельмі баяўся, яму тады суставы зусім выкручваць пачынала. Ён да хаты вырашыў ісці. Павольна ўзняўся, абапіраючыся на кіёчак. Разгарнуў цэлафан, скамечыў яго і ў сметніцу кінуў. Драўляны вечны агонь паставіў на сярэдзіну лаўкі, пастаяў над ім моўчкі і рушыў па дарожцы, цяжка шоргаючы нагамі па асфальце.